На телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцовы». У студии Олеся Ушакова. Вітаю вас. И головное сегодня. У Беларуси плануюць павялічыць дапамогу для жанчын за нараджэнне дзяцей з розніцай у некалькі год. Грамадскае здароўе ў Маладзечынскім раёне прышчэпкі ад грыпу атрымалі больш за 41% насельніцтва. Гарачы лёд. У Маладзечні праходзяць абласныя спаборніцтвы па хакеі на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. У Беларусі плануюць павялічыць дапамогу для жанчын за нараджэнне дзяцей з розніцай у 3-4 гады. У краіне разглядаюць меры па стымуляванні нараджальнасці, у тым ліку павелічэння дапамогі па догляду за дзіцём для жанчын, якія нарадзілі дзяцей з кароткім перапынкам. Пра гэта 9 снежня паведаміла міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. Яна распавяла, што ў якасці адной з мер стымулявання нараджальнасці ў Беларусі разглядаюць так званы бонус за хуткасць. Прапрацоўваецца пытанне аб такой дапамозе тым мамам, якія ў кароткатэрміновы перыяд на працягу 3-4 гадоў паспяваюць нарадзіць другое і наступнае дзіця. Яна патлумачыла, што рашэнне аб павелічэнні дапамогі грунтавалася на выніках даследавання пакалення і гендер, якое праводзілася падчас рэалізацыі праграмы міжнароднай тэхнічнай дапамогі фонда ААН у вобласці народанасельніцтва. Калі сем'і кажуць, што не плануюць раней 29 гадоў мець першае дзіця, гэта паказвае на тое, што мы павінны перагледзець свае меры падтрымкі, адзначыла Ірына Касцевіч. Яна звярнула ўвагу, што жанчыны старэйшага пакалення нараджалі ў сярэднім з 20 до 40 гадоў. У сучасных мам гэты тэрмін скараціўся на 10 гадоў з 30 до 40. Выслухаць праблемы і прыняць рашэнні. Прамыя тэлефонныя лініі працягваюць сваю працу. Іх мэта – павышэнне эфектыўнасці работы са зваротамі грамадзян і юрыдычных асоб і аператыўнае рашэнне пытанняў, што ўзнікаюць у насельніцтва. 14 снежня на сувязь з народам выйдзе Ігор Макар, першы намеснік старшыні мінскага аблвыканкама. Звязацца з ім будзе магчыма па нумары 8017 541 60 з 9 раніцы і до 12 дня. У Маладзечні на пытанні жыхароў раёна адкажа Таццяна Лихадзіеўская, кіраўнік справ Маладзечынскага райвыканкама. 77 78 58 – такі нумар для сувязі. Штотыднёва па суботах з 9 раніцы і до 12 дня праводзіць прамую тэлефонную лінію і старшыні пасялковых і сельскіх выканаўчых камітэтаў Маладзечынскага района. Нумары тэлефонаў можна пабачыць на сайце райвыканкама. Грамадскае здароўе. У цэнтральным рэгіёне падчас вакцынацыі прывілі ад грыпу палову працоўнага насельніцтва. Калі казаць пра дакладныя лічбы, то гэта 51%, паведамілі ў Мінскім абласным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі. Прышчэпкамі забяспечаны больш за 40% людзей з групы высокай рызыкі заражэння. Работнікі сферы бытавога абслугоўвання, гандлю і грамадскага харчавання, устаноў адукацыі, навучэнцы устаноў адукацыі. Усяго прышчэплены больш за 40% мясцовага насельніцтва. Са сродкаў рэспубліканскага мясцовых бюджэтаў вакцынаваны амаль 14% і 19% насельніцтва адпаведна. За кошт сродкаў прадпрыемстваў арганізацыі асабістых сродкаў грамадзян каля 8% насельніцтва. Як расказалі тэлеканалу МКТБ, у Маладзечынскім зональным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі у нашым раёне прышчэпкі атрымалі больш за 41% усяго насельніцтва. Калі разглядаць групу высокай рызыкі неспрыяльных наступстваў, то вакцынамі скарысталіся 75% грамадзян. Нагадаем, кампанія па вакцынацыі супраць грыпа праходзіла з верасня і да канца лістапада. Зіма пачалася з пажараў. У пачатку снежня выратавальнікі выязджалі ў вёску Дамашы. Там ноччу загарэлася гаспадарчая пабудова. У выніку пажара агнём пашкоджаны сцены калідора, часткова перакрыццё столі, закураны сцены і маёмасць. Прычына здарэння ўстанаўліваецца. Разглядваемая версія парушэння правілаў эксплуатацыі электрасетак і электраабсталявання, а менавіта кароткае замыканне электраправодкі. Пакінутая каляска. Менавіта гэты факт занепакоіў вадзіцеля, які праязджаў каля пуцеправода паблізу аўтазапраўкі «Лукойл» і заўважыў дзіцячую каляску. Мужчына думаў, што там можа знаходзіцца малыш. Супрацоўнікі міліцыі знайшлі пустую каляску, у якой не было ніякіх рэчаў. Дадзены сродак перамяшчэння для немаўлят даставілі ў Маладзечынскі раўз. Зараз праводзіцца праверка. Па факце прапажы заяў у міліцыю не паступала. Маладзечынскі раўз просіць грамадзян, якія ведаюць што-небудзь пра ўладальніка ці абставінах пакідання каляскі без нагляду, звярнуцца ў райаддзел па тэлефонах і адрасе, якія вы бачыце на экране.
Маладзечная мэбля у ліку лепшых. У Мінску падведзены вынікі конкурсу «Народная марка». Гэта адзінае спаборніцтва ў Беларусі, дзе не прадугледжана работа прафесійнага журы, а балы налічваюцца зыходзячы з народнага галасавання. Спажыўцы вызначылі лепшых у 3 номінацыях: харчовыя і нехарчовыя тавары, таксама паслугі насельніцтву. Закрытае акцыянернае таварыства «Маладзечная мэбля» заваявала 3е месца ў намінацыях: вытворца мяккай мэблі і вытворца корпуснай мэблі. Вырабы з маркай гэтага прадпрыемства добра вядомыя і, як бачна, цэняцца беларусамі. Таксама калектыў пастаянна шукае новых партнёраў на рынку збыта ў краінах блізкага і далёкага замежжа, удзельнічае ў розных выстаўках, прэзентацыях, працуе над якасцю прадукцыі і распрацоўвае новыя ўзоры мэблі, якая адпавядае ўсім сучасным стандартам. Гарачы лёд. У лядовым палацы «Маладзечна» праходзіць абласнае спаборніцтва сярод дзяцей і падлеткаў па хакеі «Залатая шайба» на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Тэму працягне Алла Маркелова. Перад урачыстым адкрыццём спаборніцтва прабаваць лёд выйшлі каманды Жодзіны, гаспадары пляцоўкі. Летась юныя хакеісты з горада Белазаў занялі 2е месца ў аналагічным турніры. Сёлета ў іх ёсць усе шансы атрымаць залатыя медалі. Лік 18-1 на карысць гасцей, з якім і закончыўся першы матч залатой шайбы, дае падставу меркаваць менавіта так. Але пра месца на п'едэстале мараць усе каманды. Я занимаюсь с 14 лет хоккеем. Первый период нам показался сложным, проиграли 4-0. Надеемся собраться и победить. В 2017 году мы играли с Жодино, победили 16-8. А сегодня не настроились на игру, надо привыкнуть, и все будет хорошо. Тренировочный процесс у нас всего лишь 2 часа в неделю на льду. Но команда хочет играть, и за счет этого она такой счет на табло. А что касается... тренер у нас хороший, тут претензий нет. Все, что надо, он нам отдает. На урачыстае адкрыццё турніру трэнеры і іх выхаванцы сабраліся ў сярэдняй школе нумар 14. У нашым горадзе ў дывізіёне А гэта спартсмены 2003-2005 гадоў нараджэння, на лёд выйдуць 7 каманд. Юныя хакеісты з Маладзечна, Вілейкі, Салігорска, Беразіно, Барысава, Жодзіна і Мінскага раёна пазмагаюцца за права стаць лепшымі, падняцца на радок вышэй у турнірнай табліцы ў параўнанні з леташнім сезонам. Кожная каманда правядзе па 2-3 гульні, а пераможцы сустрэнуцца ў фінале. Галоўная умова турніру – удзел толькі аматарскіх команд. В общем-то, так выстроены коммуникации, готовы коммуникации, что многие из них из Борисова, я знаю, из Жодина, Жодина есть, из Борисовские ездят в Жодино, в Солигорске ездят, Слуцкие, кстати. Вот на следующем турнире мы в феврале ждем проведения турнира и будем проводить турнир среди подгруппы «Б». Там будут слуцкие дети, казалось бы, где играют слуцкие. Они ездят в Солигорск тренироваться на лед. Уваход для балельшчыкаў на ўсе матчы турніра бясплатны. Якая каманда будзе прадстаўляць сталічную вобласць на рэспубліканскіх спаборніцтвах, мы даведаемся ў суботу. А цэлы тыдзень будзем сачыць за поспехамі юнакоў на лядовым полі, дзе адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Хто ведае, можа, сярод гэтых спартсменаў ёсць будучыя зоркі беларускага хакея і свой шлях у вялікі спорт. Яны пачнуць з залатой шайбы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Цёплае, мокрае, няўстойлівае з павышаным тэмпературным фонам надвор'е чакаецца ў Беларусі на гэтым тыдні. Падрабязна о прагнозах сіноптыкаў адразу пасля кароткай рэкламы. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.